В репортажах наших корреспондентов. Сённяшні дзень у столицы Беларусі быў і пахмурным, і сонечным, і цёплым. Хто проста адпачываў, хто спяшаўся па сваіх справах. Аднак знайсці хвілінку для АТН, каб выказацца наконт падзеі дня, згадзіліся ўсе, да каго мы звярталіся з пытаннем аб правядзенні беларускага народнага сходу. Плюс псеўдадэмакраты у складзе розных былых, плюс тых, хто абедзвюмі рукамі чапляецца за Верховны Савет, так і сабраліся на плошчы Якуба Коласа. Сёння апазіцыя ў чарговы раз спрабавала раздуць з мухі слана. Так званыя 6 мітынг пратэсту, якія арганізавалі спадары Карпенка і Захаренка, па сутнасці праваліліся. Як вядома, напярэдадні былы міністр унутраных спраў Захаренка бахваліўся ў незалежным друку, што на мітынг збярэцца да 100 000 чалавек. І ўвогуле спадар Захаренка заявіў у прэсе, што ўся Беларусь знаходзіцца ў падполлі, вядзе барацьбу з Лукашэнкам і што Захаренка будзе адстрэльвацца да апошняга патрона. Аднак пад сцягі апазіцыянераў, як нам паведаміў начальнік мінскай міліцыі генерал Таралецкі, прыйшло крыху больш за 7 000 чалавек. Інфармацыйнае агенцтва «Рэйтер», якое нельга заподозрыць у сімпатыях да афіцыйнай беларускай улады, правяло лічбу 10 000. Дыктатура, якой так пужалі народ, ні ў каго не страляла, таму генерал Захаренка адстрэльвацца не давялося. Арганізатары акцыі парушылі ўсе папярэднія дамоўленасці з уладамі, закідалі сталіцу лістоўкамі, арганізавалі шэсце, спрабавалі прарвацца да палаца спорту, дзе ў гэты час пачынаў работу ўсебеларускі народны сход. Па звестках міліцыі на плошчы Якуба Коласа маніфестантам бясплатна раздавалі гарэлку. Сам мітынг праходзіў па ўжо знаёмую сцэнарыю. Выступалі члены аргкамітэта, дэпутаты, прадстаўнікі некаторых палітычных партый, асобных прафсаюзных арганізацый. Злодеи добрались до высшей экономики нашей державы. Мы должны сказать «нет» референдуму президента, потому что этот референдум направлен на закрепление безвластия, на закрепление преступной клики. Мы, граждане Республики Беларусь, хотим лишь одного – жить в стране, где хозяин не пахан, а закон. Мітынгуючы падтрымалі рэзалюцыю нацыянальнага кангрэсу, які патрабуе грамадскага кантролю за рэферэндумам, стварэння ўраду народнага даверу, склікання з'езда савета ўсіх узроўняў, абражалі выканаўчую ўладу. Потым зноў насуперак рашэнню Мінгарвыканкама натоўп спрабаваў рушыць у бок палаца спорту, аднак зноў-такі работнікі аховы парадку скіравалі яго на вуліцу Няміга. Уся справа скончылася скандзіраваннем лозунгаў і недружалюбнымі воклічамі ўслед аўтобусаў, якія везлі дэлегатаў на ўсебеларускі народны сход. Дзеля забеспячэння ўнутранага грамадскага парадку ў Мінску па рашэнні начальніка ўправлення ўнутраных спраў Мінгарвыканкама сёння задзейнічаны падраздзяленні ўнутраных войскаў. Абстаноўка кантралюецца і, па словах прадстаўнікоў аховы правапарадку, якіх-небудзь эксцэсных сітуацый на вуліцы горада не назіралася. Каких-либо эксцессов, каких-либо ярко выраженных нарушений общественного порядка не было. Как применение силы со стороны органов внутренних дел, кроме разъяснительной работы с людьми, которые участвовали в митинге, никаких действий предпринято не было. Так что та картинка, которую хотели получить некоторые крупные специалисты в области общественных отношений, она не получилась. Не было подводных лодок на Свислочи, не было служебных животных, не было танков, не было всего того, о чем так много говорили накануне.